Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні батальён «Волат» працягваў выконваць баявыя задачы на бахмуцкім накірунку. Працавалі СПГ, АГС, ПЗРК, БПЛА, мінамётныя і кулямётныя разлікі. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Краўцова працягвала выконваць аэравыведку пазіцый акупанта. Падчас выканання адной з задач былі знішчаны бліндажы і жывая сіла ворага. Батальён «Літвін» на мінулым тыдні праводзіў баявое зладжванне асабовага складу. Батальён папоўніўся новымі рэкрутамі, якія зараз навучаюцца эфектыўна дзейнічаць падчас баявых дзеянняў. Медрота таксама праводзіла баявое зладжванне разам з батальёнам «Літвін», аказвала падтрымку палкавому БПЛА і сумежнікам. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. Пры першай жа магчымасці ўсе падрабязнасці баявых задач з'явяцца ва ўсіх сацыяльных сетках палка, спасылкі на якія вы можаце ўбачыць на экране і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу! Жыве Беларусь! Слава Украине!